Добрый вечер, паважаныя чальцы каардынацыйнай рады. Добрый вечер, паважаныя гледачы нашай трансляцыі. Сёння адбываецца агульнае пасяджэнне каардынацыйнай рады. У парадку дня у нас сёння одно пытанне. Гэта абмеркаванне праекта палажэння аб арганізацыі слуханняў аб'яднанага пераходнага кабінета, які быў падрыхтаваны Лізаветай Пракопчык і мной сумесна. У чат ён быў раней прэзентаваны, тыя, хто жадалі, маглі азнаёміцца, і сёння я прапаноўваю яго абмеркаваць больш дакладна. Можа быць, некалькі словаў пра сам праект палажэння, які быў распрацаваны, потым папрошу, калі што Ліза дадасць. Каардынацыйнай радай слуханні аб'яднанага пераходнага кабінета з'яўляецца адным з накірункаў дзейнасці, адным з ключавых накірункаў дзейнасці Каардынацыйнай рады Беларусі згодна з пратаколам узаемадзеяння паміж нацыянальнай лідаркай Святланай Ціхановскай, Каардынацыйнай радай, аб'яднаным пераходным кабінетам. І згодна з гэтым пратаколам кожны год Каардынацыйная рада можа заслухаць справаздачу аб'яднанага пераходнага кабінета. І ў гэтым годзе мы вырашылі распрацаваць больш дакладнае палажэнне з таймінгам, з больш канкрэтнымі дакладнымі крокамі, каб гэта было больш сістэмна і закласці такую на будучыню сістэму у працы Каардынацыйнай рады ў межах слуханняў аб'яднанага пераходнага кабінета і, магчыма, іншых фарматаў слуханняў. Асноўная задача слуханняў – гэта ацаніць дзейнасць аб'яднанага пераходнага кабінета і даць рэкамендацыі для далейшай працы АПК. Арганізацыйная падрыхтоўка слуханняў Каардынацыйная рада вызначае дату, фармат і спіс удзельнікаў па ўзгадненні з аб'яднаным пераходным кабінетам і забяспечвае ўсё неабходнае для арганізацыі слуханняў. Яны могуць праходзіць як онлайн, так і офлайн. І тут трэба зазначыць, што структура і таймінг слуханняў выглядае наступным чынам. Уступная частка, прэзентацыя прадстаўніка аб'яднанага пераходнага кабінета да 20 хвілін, потым сесія пытанняў і адказаў. Мы закладалі ў гэтым палажэнні наступны падыход. Кожная фракцыя мае права на 2 пытанні, кожнае пытанне да 2 хвілін, адказ на кожнае пытанне да 5 хвілін. Пасля слухання ўсіх прадстаўнікоў прадугледжаны выступ кіраўніцы аб'яднанага пераходнага кабінета да 15 хвілін. Таксама там заключная частка. Безумоўна, слуханне адбываецца удзельнікі слуханняў паважаюць адзін аднаго, выкарыстоўваюць ветлівыя формы звароту, не перарываюць выступоўцаў, ўсё такія стандартныя рэчы. Я думаю, останавливаться не патрэбна асобна. Па выніках слуханняў рыхтуецца заключэнне і рэкамендацыі, і адбываецца галасаванне, прыняцце рашэння, прыняцце ці не прыняцце справаздачы аб'яднанага пераходнага кабінета адбываецца шляхам галасавання Каардынацыйнай рады. За падрыхтоўку заключэння і рэкамендацый па выніках слуханняў адказваюць адпаведныя профільныя камісіі Каардынацыйнай рады, каб была вось гэтая сувязь паміж прадстаўнікамі і камісіямі Каардынацыйнай рады, тым больш амаль усе накірункі аб'яднанага пераходнага кабінета, прадстаўнікі аб'яднанага пераходнага кабінета, гэтыя накірункі прадстаўлены ў камісіях нашай Каардынацыйнай рады. Я думаю, што гэтым палажэннем у большай ступені ўсе азнаёміліся. Калі ёсць нейкія заўвагі, можа быць, Ліза, калі хоча зараз штосьці дадаць, і калі ёсць пытанні, заўвагі, калі ласка, падымайце рукі, будзем гатовы адказаць на пытанні. Так, я коротко дадам, што я бачыла вялікую хваляванняў наконт таго, што ёсць нейкае абмежаванне колькасці пытанняў, напрыклад, так, ці нейкі дакладны таймінг. Але мне падаецца, што якраз такі вельмі важна, каб у нас была структураваная дыскусія ў гэтым пытанні, каб кожная фракцыя мела права задаць сваё пытанне, каб гэта не былі проста, не ведаю, найбольш актыўныя людзі. Нагадаю пра магчымасць фракцыяў рабіць кааліцыі, так, пэўна, можна па кожным прадстаўніку зрабіць розныя кааліцыі. І калі у фракцыі пытанняў у адной фракцыі пытанняў больш, у іншай фракцыі пытанняў няма, то гэта даволі проста робіцца.
Мы закладалі вось па 2 пытанні на кожную фракцыю, гэта 16 пытанняў ад кожнай фракцыі. Добрая майка, Александр Кнырович. І гэта 16 пытанняў. І я дакладна ведаю, што на папярэдніх слуханнях не было столькі пытанняў, увогуле магчымасці задаць столькі пытанняў да кожнага чальца. То бок добра, калі задаваліся 5-7 пытанняў. Зараз якраз такі мы зрабілі крок на паляпшэнне. У пэўным сэнсе мы якраз такі зраўнялі правы ўсіх дэлегатаў і фракцый. І я думаю, што ўсё ж такі гэта найлепшае рашэнне за агульную неабмежаванасць усёй дыскусіі. Мне падаецца, што гэта і робіць дыскусію каштоўнай, калі ў яе ёсць пэўныя межы і пэўныя правілы. Дзякуй. Дзякуй вялікі. І першая рука Александр Кнырович, калі ласка. Дзень добры. Па-першае, вельмі добра, што такія будуць слухання, таму што 2 годы без іх гэта ўсё ж такі не тое, аб чым дамаўляліся калісьці ў жніўні 2023, напэўна, 23 года. Гэта не адпавядае таму, аб чым была дамоўленасць. Гэта першае. Па-другое, прапанаваную структуру слуханняў, канешне, толькі можна называць паляпшэннем для дэлегатаў, толькі з жартам. Магу ўспамінаць гэта толькі як жарт. Чаму? Таму што калі вы ўзгадаеце, як былі арганізаваны слуханні 23 года, то перад імі была вялікая работа. Перад імі па кожнаму прадстаўніку фармавалася асобная камісія, куды ўваходзілі некалькі чалавек, якія разглядалі дзейнасць, і некалькі тыдняў было на тое, каб гэтая камісія малая падрыхтавала тыя пытанні, якія сапраўды існуюць. Каб яна азнаёмілася з дзейнасцю тых ці іншых прадстаўнікоў. І таму было не так шмат пытанняў, таму што было прадзелана шмат работы да таго. Таму зараз нам прапануюць агранічыць выступ прадстаўніка 20 хвілінамі і вось па 2 хвіліны ад кожнай фракцыі на пытанне. Гэта азначае, што гэтыя некалькі тыдняў працы папярэдніх, якія былі ў папярэднім некам дакуменце, яны цалкам скасаваныя зараз. То бок гэта будзе тая самая прэзентацыя, не справаздача, якую мы бачым кожны раз, калі нам прапануюць паглядзець на новага прадстаўніка АПК. Гэта будзе вельмі фармальна. І таму ўсё ж такі гэта моя заўвага, я прапаную ўсё ж такі вернуцца, магчыма, к папярэдняму палажэнню. Мы знайшлі з Егоравым гэтае палажэнне, у нас ёсць гэтыя дакументы, мы можам перадаць гэтыя дакументы, як раней гэта працавала. І, канешне, тое, што я напісаў сёння ці учора, калі мы не ведаем мэтаў існавання цалкам аб'яднанага пераходнага кабінета, калі гэта нідзе не апісаны, гэта мэта існавання. Калі у нас нет з гэтых вялікіх мэтаў пераход на нейкія цэлі і задачы асобных прадстаўнікоў, калі ў іх няма КПІ і у нас няма ўяўлення аб тых рэсурсах, якія ёсць у іх у руках, то мы не можам для сябе высветліць, добра працуе чалавек ці дрэнна. Магчыма, у яго цалкам няма рэсурсаў, магчыма, ён вельмі добра працаваў, але няма ніякіх рэсурсаў. А магчыма, ён працаваў цалкам па тых мэтах і задачах, якія сам себе вызначыў, а ніхто яму не вызначаў, і гэта тыя мэты, якія адпавядаюць яго асабістаму плану, а ніяк не плану цалкам дэмакратычнай супольнасці. Таму у меня вось такія ёсць заўвагі, буду ўдзячны, калі нехта адкажа, але ўсё ж такі цалкам разумею, што гэта добры крок, што такія будуць слуханні, но ўсё ж такі хацелася б, каб яны былі крокам наперад ад слуханняў, якія былі 2 гады таму, а не крокам узад. Дзякуй.
Дзякуй вялікі. Я, калі Ліза дазволіць, таксама пракаментую як сааўтар. Адной з думак, якую мы закладалі ў гэтае палажэнне аб арганізацыі слуханняў, была ангажаванне камісій. То бок ёсць тэхнічная частка, людзі, якія працуюць па накірунку ў межах камісіі, яны могуць запрасіць у прадстаўніка документы аб'яднанага пераходнага кабінета, палажэнне там прадстаўніка, іншыя ўнутраныя дакументы, каб азнаёміцца з імі, унесці нейкія рэкамендацыі, заключэнні, а пытанні, якія задаюць фракцыі, гэта больш палітычны аспект. Чальцы, дарэчы, гэтых фракцый, яны таксама ўваходзяць у шмат якія камісіі, ці могуць звярнуцца ў камісію, прыйсці на паседжанне, ці проста запытацца ў кіраўніка камісіі, каб сфармуляваць для фракцыі тое ці іншае пытанне. Думка палягае на тым, каб мы заангажоўвалі ў працу камісій чальцоў каардынацыйнай рады, у пастаянную працу. Бо калі все будуць разумець, што яны ідуць у каардынацыйную раду дзеля таго, каб дачакацца моманту увайсці ў працоўную групу і паслухаць прадстаўніка, задаць пытанні і потым нічога не рабіць, гэта дрэнная практыка. І вось тут закладалася больш такая стратэгічная рэч, каб было разуменне, навошта ісці ў камісіі, працаваць штодзённа і быць ў гэтым накірунку, мець больш экспертызы, больш супрацы і больш разумення, чым займаецца камісія і прадстаўнік. Вось такую думку мы закладалі, можа Ліза таксама адкаментуе, дадасць. Так, я полностью згодна з Артёмам. Да таго ж, акрамя гэтых унутраных дакументаў, мы просім, каб за 3 дні у нас былі пісьмовыя справаздачы таго, што прадстаўнікі АПК збіраюцца прэзентоўваць, то каардынацыйная рада ўжо загадзя будзе ведаць нейкую дадатковую яшчэ інфармацыю, якую яна дагэтуль не ведала. І все пытанні, якія Александр задаваў, яны гучаць рэлевантнымі, як пытанні, якія можна задаць, калі яны не прагучаць, адказы на іх не прагучаць у самой справаздачы, якія мэты ставіліся, якія задачы, якія KPI. Я яшчэ хацела дадаць, што, канешне, я калі пачынала пісаць гэтае палажэнне, я збольшага звярталася да досведу папярэдняй каардынацыйнай рады і папярэдніх слуханняў, але там таксама было шмат хібаў, якія я паспрабавала ў гэтым палажэнні якраз такі выправіць. У тым ліку пра тое, хто і як уцягнуты ў задаванне пытанняў, тому што збольшага у папярэдні раз магчымасць выказвацца была толькі ў тых, хто знаходзіўся, па-першае, у зале, па-другое, у актыва, каардынацыйнай рады. Тому з гэтым насамрэч былі пытанні. Я думаю, што вось такая двухступенчатая сістэма, я, дарэчы, прапанаваў Артём, яна сапраўды ўцягвае значна большую колькасць людзей менавіта ў абмен інфармацыяй і ў выпрацоўку рэкамендацый, без нейкіх стварэння новых існасцяў. Дзякуй. Міхаіл Кірулюк, наступная рука. Нічого не чуваць. Гук уключите. Добрый день, шановное господарство. Так, уже чуваць. Добра. Дякую за прэзентацыю. У мяне таксама ёсць прапанова. Першая, па колькасці галасоў, мне здаецца, што по 2 чалавека, по 2 пытання ад фракцыі, гэта, ўсё ж такі трохі не адпавядае прынцыпу прадстаўніцтва, які закладзены у выбарчай сістэме ў нашу каардынацыйную раду. Я бы прапанаваў, напрыклад, можна зрабіць прапарцыйна колькасці прадстаўнікоў фракцый у каардынацыйнай радзе. Вядома, я гэта раблю як прадстаўнік найбуйнейшай фракцыі, але мне здаецца, што у гэтым і сэнс выбараў, бо так у нас нівелюецца прадстаўніцтва беларусаў, якія таксама галасавалі за кожную фракцыю, таксама рызыкавалі у тым ліку крымінальнай адказнасцю, каб аддаць за некага голас. Па-другое пытанне да Александра Кныровича. Дзякуй за прапанову. Я не бачыў, мяне не было ў другім складзе, я не бачыў ваш рэгламент. Вы кажаце, што ён лепш, чым гэты. Каб яго параўнаць, трэба яго бачыць. І
калі вы адразу кажаце, што ён лепшы, то можа быць вы адразу адкажаце, як у гэтым рэгламенце выкрэсліваюцца тых хібы, якія вы крытыкуеце. Ну, напрыклад, па абмежаванні колькасці пытанняў, па што яшчэ, потому что не хапае мэтаў і задач, потому что не хапае КПІ і ресурсаў, як гэтыя пытанні адлюстраваны у вашым рэгламенце, які вы прапануеце, і як гэты рэгламент, дарэчы, можна прымяніць ну, з улікам таго, што у нас ўсё ж такі выбарчая сістэма ў каардынацыйную раду, калі я не памыляюся, памянялася, і там другі прынцып фарміравання. Вось. Пакуль што на гэтым усё. Дзякуй. Дзякуй, Михаил. Ну, калі вы звярнуліся да Александра, я думаю, што ён можа адразу адкаментаваць, адрэагаваць. А можна я перад гэтым адрэагую таксама наконт пытання нероўнасці прадстаўнічай, так атрымліваецца. Я проста хутчэй тут звярталася да нормы статута, дзе ў нас усе дэлегаты карыстаюцца аднімі і тымі ж правамі, так. Таму адно пытанне гэта прадстаўнічасць каардынацыйнай рады агулам, так, яна такая, якая яна ёсць, на яе ніхто рукі не паднімае. Але магчымасць у кожнай фракцыі, у кожнага дэлегата мусіць быць аднолькавая абсалютна. І можна сказаць так, што АПК збольшага прадстаўляе ўсё ж такі якраз такі большасць і каардынацыйнай рады ў тым ліку, то я раблю заключэнне, што у меншасці можа быць больш пытанняў. І тут ужо робім па-камуністычнаму. Вось. Так, дзякуй. Ну, тады Александр. Ну, дзякуй, Михаил, за пытанне. Па-першае, калі я казаў, што ёсць, мне падаецца, што ёсць крок назад, я казаў пра тое, што больш часу было, каб папрацаваць з справаздачамі прадстаўнікоў, што былі камісіі, якія асобна з гэтым працавалі, і таму не было так шмат пытанняў, таму што шмат працы была зроблена да таго. У гэтым сэнсе мне падавалася, што той рэгламент быў лепей. Ну і, канешне, мы памятаем, што тады на справаздачу кожнага прадстаўніка было некалькі гадзін, то бок ад 10 до 13. Мне, напэўна, падаецца 3 гадзіны, і гэта азначала, што няма, ну, як такавых абмежаванняў у тых, як слушна заўважыла Ліза, у кого былі такія права. Так, не ва ўсіх былі такія права задаваць пытанні. Вось. У гэтым сэнсе. Што ж датычыцца вось таго, што я распавёў пра КПІ, мэты, рэсурсы і так далей, то, канешне, гэта праблема так не вырашаецца, таму што гэта праблема, унутраная праблема АПК. На жаль, тыя дакументы, якія раней нам прадстаўляліся, тычачыся гэтых самых абавязкаў службовых прадстаўнікоў, ну, ведаеце, там службовыя абавязкі апісаны 100 ці 190 словаў вельмі неканкрэтна, і ўвогуле гэта не падобна на некія сур'ёзныя дакументы. Таму гэта агульная праблема цалкам АПК, і мне дзіўна, што ніхто яе не намагаецца вырашыць, каб сфармаваць нармальныя дакументы унутранія, бо было б лягчэй працаваць. На жаль, сёння АПК, як я бачу на прымеры з Алісы Рыжыченко, якая, канешне, з'яўляецца грамотнай эканамісткай, і, магчыма, яна будзе найлепшым кандыдатам, але ўсё ж таки трэба глядзець на функцыянал і шмат чаго яшчэ. Так вось, гэтых дакументаў няма наколькі я разумею, прыродзе, і ўсё ж таки, мне падаецца, лепей, каб яны былі бы у АПК, але мы не можам на гэта паўплываць, ну, акрамя як каардынацыйная рада патрабаваць гэтых дакументаў. Но тут зноў высвятляецца, што большасць каардынацыйнай рады гэта большасць у тым ліку аб'яднаным пераходным кабінеце, і калі няма такога жадання і такого асабістага намагання гэта зрабіць, то што можа зрабіць меншасць? Вось. А тым разам 2 гады таму па выніках слухання было шмат заўваг, у тым ліку і ў гэты час, зразумела, тады гэтыя слуханні прайшлі першы раз, і шмат на што было сказана: ну, добра, няхай зараз будзе хаця б так, у наступны раз будзем рабіць лепей.
Вот мне хотелось б, каб наступны раз мы все ж таки зрабілі лепей, калі гэта магчыма. Дзякуй. Дзякую, Александр. Адзінае, што можа папрашу скінуць у чат каардынацыйнай рады, ці магчыма ў сакратарыят, каб яны апублікавалі старое палажэнне, каб мы таксама маглі азнаёміцца. Вось. Дзякуй вялікі. Наступная рука у Юрыя Губарэвіча. Дзякуй. Ну, я лічу, што прапанаваны праект палажэння аб арганізацыі слуханняў аб'яднанага пераходнага кабінету з'яўляецца цалкам прымальным, асабліва калі працэдура будзе прадугледжваць яшчэ папярэдняе знайменне са справаздачамі на ўзроўні камісіі. Это даст максімальнае пагружэнне сябрам каардынацыйнай рады ў дзейнасць таго ці іншага прадстаўніка. Ёсць, канешне, і пэўныя завагі. Я бы сказал, что когда мы принимаем этот документ, треба его дополнять одразу регламентом, расписанным по часе, непосредственно самих мероприемств, онлайн и офлайн, как они там плануются, это двудневных мероприемств. Распишем по часе, мы можем заважить пэўныя хібы, потому что нават зараз то, что закладено по 2 пытання от кожной фракции, выглядае не зусім реалістычна. Нагадаю, у нас 8 фракцый, 5 хвілін на адказы, 2 хвіліны на пытання, 2 выступа от кожнай фракцыі, агулам это займае 112 хвілінаў. Калі мы дадаем яшчэ вось тое, што прапісана уступныя, 5 хвілінаў заключныя, 20 хвілін на прэзентацыю, 15 на падвядзенне вынікаў і так далей, у нас атрымліваецца роўна 2 гадзіны 40 хвілінаў. Нагадаю, што в АПК у нас 6 прадстаўнікоў, калі не памыляюсь. 6 прадстаўнікоў. Калі берем яшчэ перапынкі паміж гэтымі выступамі, яны спатрэбяцца, бо працягласць амаль 3 гадзіны, мы атрымліваем 18 гадзін працоўнага часу толькі па гэтым рэгламенце. Это 2 сутак паўнавартаснай працы па 9 гадзінаў. То есть тут, калі хтосьці гаворыць, што этого мала, і трэба дадаць кожнаму права на задаванне пытанняў, адказы і так далей, ну паспрабуйце это сціснуць у пазначаны час. Добра, што прадстаўнікі АПК пагадзіліся на тое, каб 2 сутак взаимодзейнічаць з каардынацыйнай радай. Ну, паверце, это не так уже і мала. 2 працоўных дзён напярэдадні канферэнцыі Новай Беларусі, ну, это істотная ўсё ж такі падзея, якая патрабуе столькі часу, но патрабаваць ад іх 3 сутак, 4 сутак, каб кожны меў магчымасць задаць па пытанню, а то і па 2 пытання. Давайте прытрымлівацца этого рэгламента, альбо нават думаць пра пэўнае скарачэнне, потому что, ну, ізноў-такі, хацелось бы узгоднены з прадстаўнікамі АПК таймінг. Ці маюць яны па гэтых 9 гадзінаў у суткі. Пасля этого ўжо прымаць рашэнне. І апошняе па абмежаванні правоў кандыдату ці не кандыдату. Так, кандыдаты маюць роўныя правы ў акрэсленых статутам сферах, абіраць сваіх прадстаўнікоў, вылучаць кандыдатуры і гэтак далей. Ну, згадайце прынцып фармавання каардынацыйнай рады. Яна фармавалась паводле выбарчых спісаў. І паводле гэтага прынцыпа яна і далей дзейнічае. Яна паводле выбарчых спісаў утварыла фракцыі, фракцыі надзелены дадатковымі паўнамоцтвамі, якія нечым перавышаюць паўнамоцтвы кожного асобного кандыдата, і трэба прытрымлівацца этой логікі. Калі у нас на наступныя выбары будзе персанальнае абранне кожнага, ну, канешне, тады роўнасць будзе 100% забяспечана. Калі на сёння у нас ёсць фракцыі, то давайте базавацца на тым, што кожная фракцыя выпрацоўвае сваю пазіцыю і мае права вылучаць са свайго шэрага спікераў, якія задаюць пытанні прапрацаваныя фракцыі. Дякую. Юрий. І наступне питання від Михаила Рубина. Михаил? Не получалось вначале подключиться. У меня очень короткое не вопрос, а замечание как раз по 2 вопроса от фракции. Я вот сторонник как раз вашего этого предложения, и мы же учимся демократии, учимся парламентаризму, по-русски это слово вы говорите, насколько мне известно, насколько мой опыт это позволяет судить, в разных парламентах как раз так и придерживается, когда идет дебата, то независимо от размера фракции дается возможность участвовать в особенно больших дебатах, и это как раз таки и
демократия. По-другому, если мы будем делать, тем более, например, нашей фракции 3 члена, какой-то 20, получается от 0 вопросов до, не знаю, 10-20, мы тут очень далеко идем. И как раз-таки 2-3 дня на такое мероприятие, мне кажется, вполне нормально. Мы в прошлый раз тоже несколько дней на это потратили. Поэтому, в принципе, все поддерживаю полностью вот эта идея к ограниченному количеству вопросов от фракции, а не от каждого человека. Дякую вялікі. Да, сапраўды закладалася думка, каб былі прадстаўлены нават і фракцыі з невялікай колькасцю людзей маглі задаваць пытанні, але так згодны, што можам далей абмеркаваць. І наступная рука у Ольгі Карпушовай. Будь ласка, Ольга. Добрый день, коллеги. Я уже свой коментар покинула ў дакуменце, але тут яшчэ агучу сваю думку. Мне падаецца, што ў нас можа ўзнікнуць такая сітуацыя, калі некаторыя фракцыі ўвогуле не будуць задаваць пытанні, некаторых фракцый пытанняў будзе шмат. Акрамя гэтага, у нас закладзена па 5 хвілін на адказ на кожнае пытанне, але можа скласціся так, што не кандыдат, а прадстаўнік кабінета, якога мы заслухоўваем, там будзе выкарыстоўваць толькі 1 хвіліну, і за кошт гэтага застанецца шмат часу. Я прапановала зрабіць палажэнне больш гібкім, прадугледзець, што усе фракцыі задаюць пытанні па чарзе, колькасць не абмяжоўваць са старта, але калі слуханні праводзяцца офлайн, і мы маем аб'ектыўнае абмежаванне па часу, напрыклад, зала арендавана на 2 дні, то спікер у такім часе можа абмежаваць колькасць пытанняў. Альбо, напрыклад, абмежаваць слуханні кожнага кандыдата, напрыклад, на 3 гадзіны. Вось так. Але не закладваць такое абмежаванне адразу, таму што у нас, магчыма, будзе гэты час. І другое пытанне, гэта наконт спадара Петрухіна. Ён внефракцыйны дэлегат, але ён таксама мае права задаваць пытанні. Я пакуль не ведаю, як гэта зрабіць, але 100% мы павінны яму такое права даць. Вось пра гэта трэба падумаць. Дзякуй вялікі за такія сістэмныя каментары. Я лічу, што вось тая прапанова, якую вы прапісалі ў дакуменце, яна мае месца быць. Можа, трэба там будзе так пакруціць такім чынам, што сапраўды, калі будзе час, да, тады можна будзе больш. То бок ісці вось па таму рэгламенце, які ёсць, але пры разуменні, што калі час застаецца не выкарыстаны, можа па іншым колу пайсці, ці можа там хто хоча яшчэ задаць пытанні. Тады логіка ёсць, але базава ўзяць за падставу, за аснову вось той рэгламент, які ёсць, тыя правілы, якія ёсць. І калі мы пабачым, што у нас яшчэ застаўся час, сапраўды. Што тычыцца Петрухіна, сапраўды мы абмяркоўвалі, думалі пра гэтае пытанне. Тут трэба знайсці такі даволі тонкі баланс, бо калі мы дадзім права Петрухіну задаць одно пытанне, гэта 50% ад цэлай фракцыі, пытанняў магчымасці фракцыі. З іншага боку, як кажуць, ущеміць его ў правах таксама нельга. Магчыма, тут трэба падумаць, ці то яго ёсць одно пытанне падчас усіх слуханняў, каб ён вырашыў, каму ён яго хоча задаць. Штосьці такое, я не ведаю. Тут трэба, можа, неяк падумаць, бо пазафракцыйны дэлегат, ну добра, ён у нас зараз адзін. А можа, заўтра іх быць 5, 10, 15, і што мы з гэтым будзем рабіць? Тут таксама давайце яшчэ абмяркуем, але паражаць яго ў правах таксама не трэба, але і трэба думаць і о правах і фракцыі, як жывых элементаў нашай структуры. Дзякуй вялікі. Так, наступная рука у нас у Лізы. Так, я таксама падтрымаю прапанову з тым, як бы падысці з таго боку, што ў кожнай фракцыі ўсё-такі ёсць 2 гарантаваных пытання. Калі застаецца час, мы можам як бы дадаць фракцыям, у якіх яшчэ ёсць пытанні, даць магчымасць ім як бы задаць гэтае пытанне, але тут як бы новае пытанне перад намі ўзнікае. А як мы будзем распределяць, калі ў нас вось засталося часу на 2 пытанні, пытанняў засталося 6 ад розных фракцыяў. Як бы што мы, як у гэтай сітуацыі мы як бы прыярытызуем. Но, допустим, можна зрабіць якраз такі тут прымяніць гэты прапарцыйны падыход, але мне таксама падаецца у дадзеным выпадку не вельмі зручным. Зараз яшчэ нешта хацела дадаць. Ну і ўсё. Дзякуй. Добра, дзякуй. І наступны Александр Кнырович. Ну, некалькі заўваг. Па-першае, Ольга прапанавала вельмі такую цікавую сістэму,
і я з ёй згодны, калі мы будзем задаваць пытанне па коле, гэта будзе азначаць, што ў выніку, калі ў нас будзе некаторы час застанецца, все ж таки будзе некая такая, ведаеце, выпадковая, але справядлівая такое коло. Ну і зразумела, калі у фракцыі найбольшая колькасць галасоў, яна здае пытанне першае, і магчыма у яе будзе как бы некае астатняе пытанне дадатковае, таму што яна найбольшая фракцыя. У гэтым есть некі сэнс. Гэта першае. Па-другое, ну, у нас справа ў тым, што праблема ў тым, што дэлегат Петрухін адзін. Калі б у нас было 3 венефракцыйныя дэлегаты, гэта бы выглядала як асобная фракцыя. Мы б ім прапанавалі: хлопцы, зберыцеся разам, і у вас у вашай венефракцыйнай групы по 2 пытання ад кожнага. Мы б ставіліся так, магчыма, гэта нейкі шлях у гэтым напрамку. Так? Па-трэцяе, ведаеце, я не разумею, чаму мы ввели такое абмежаванне часу. Не тое, каб я спадзяюся і неяк разлічваю, што будзе бесконцая колькасць пытанняў, таму што ў мінулы раз не было бесконцай колькасці пытанняў, і нягледзячы на тое, што вельмі жорсткія былі адносіны і да Азарова, калі вы памятаеце, і да Латушкі былі такое жорсткае стаўленне, тым не менш не было бесконцай колькасці пытанняў, але ўсё ж такі звярнуў увагу, што я не ведаю, у чым праблема, каб прадстаўнік АПК патраціў на паседжанне не 2 гадзіны, а 3 гадзіны. Гэта ж азначае, што мы, як дэлегаты, павінны будзем больш удзельнічаць, больш па часе, да? А для іх, ну, мяняецца 2 гадзіны ці 3 гадзіны. Мне падаецца, што для іх гэта цалкам ўсё роўна. Таму не бачу, чаму мы павінны абмежавацца, вводзіць такія абмежаванні жорсткія па часе. Ну і астатняе ў мяне пытанне, ведаеце, якое абмяркоўвалася 2 гады таму, якое зараз мы чамусьці цалкам не абмяркоўваем. Калі мы кажам пра справаздачу прадстаўнікоў кабінета, то ўсё ж таки у нас есть лідар, ўсё ж таки у нас есть глава кабінета, якая, напэўна, як глава кабінета павінна таксама справаздачыцца. Ці гэта такая запрэтная тэма, якую нельга касацца, да якой нельга кранацца, прабачце. Ну, ведаеце, мы калісьці пайшлі, мы як цалкам дэмакратычная супольнасць, а дакладней нехта вырашыў, што у нас і прэзідэнт-элект, і прэм'ер-міністр, то бок глава кабінета, гэта адна і тая ж асоба. І тым самым мы радзілі гэтую праблему, калі з аднаго боку, ну, трэба ставіцца да прэзідэнта-электа так, каб не псаваць яе імідж, таму што ён каштоўнасць для ўсіх. А з другога боку, мы не маем магчымасці задаць пытанне да главы аб'яднанага пераходнага кабінета, а кожны з прадстаўнікоў мае магчымасць сказаць: не, гэта не моя зона функцыянальнай адказнасці, задавайце пытанне камусьці іншаму. Таму у меня пытанне ўсё ж такі, ці будзем мы мець магчымасць задаць пытанне спадарні Ціханаўскай, ці ў гэты раз таксама трохі праедзем міма. А магчыма, я чагосьці не памятаю, магчыма, былі пытанні да Ціханаўскай, проста я забыўся. Дзякуй. Дзякуй вялікі. Я зазначу, што ў палажэнні прапісана выступ Святланы Ціханаўскай 15-хвілінны, ці можа гэта падвядзенне нейкіх вынікаў, ці можа агульнае заключэнне. Я не ведаю, які фармат, але магчыма, нават калі яно будзе менш, чым за 15 хвілін гэты выступ, то можа быць нават нейкае пытанне можна будзе задаць. Тут трэба, канешне, яшчэ можа падумаць, як гэта сістэматызаваць і рэгламентаваць, бо будзе ці шмат жадаючых, ці, напрыклад, ввогуле не будзе пытанняў пасля заслухоўвання ўсіх прадстаўнікоў, яе такіх выніковых словаў, можа, не будзе пытання. Ну, тут трэба падумаць, як гэта зрабіць, але я бы не казаў, што у нас тут у гэтым палажэнні не гэта абыходзіцца. Ну не, тут вось ёсць напісана выступ кіраўніцы АПК, таму мы таксама спрабавалі тут гэта зафіксаваць. Што яшчэ, што тычыцца абмежавання часу? Я думаю, што абмежаванне даволі проста лагічнае. Можа быць, зараз такі, да, як кажуць, навіна той, што мы абмяркоўвалі ўжо на тэхнічным узроўні з аб'яднаным пераходным кабінетам, каб гэтыя слуханні адбыліся офлайн напярэдадні канферэнцыі «Новая Беларусь», і таму час лагічна абмежаваны. Калі мы за 2 дні, то бок у нас там памяшканне на 2 дні, мы за 2 дні не зможам паслухаць увесь аб'яднаны пераходны кабінет, калі мы будзем слухаць кожнага 3 гадзіны.
То бок у нас 6 прадстаўнікоў плюс кіраўніца, калі па 3 гадзіны кожнага слухаць, ну просто мы з самага рання да самага вечара, і просто ну, мы фізічна, і мне падаецца, не паспеем зрабіць гэта за 2 працоўных дні. Ось так. І наступная рука Валер Мацкевич. Да, коллеги, дякуй всім яшчэ раз прывітанне, хто далучаўся, калі мы уже пачалі. Я, в принципе, тут хотел бы просто зазначыць некалькі таких пунктаў, каб мы былі дасканалымі ў сваіх разважаннях. І вось абмеркаванне палажэння ўсё ж таки не выкарыстоўвалі ў тым, каб вось дадаваць нейкія адценні ў кантэксце, якія больш не адпавядаюць рэчаіснасці. Ну, напрыклад, калі вы в Гугле заб'ёце слуханне аб'яднанага пераходнага кабінету ў Коардынацыйнай радзе, то у вас апошняя навіна будзе 13 жніўня 24 года. І там будзе якраз праслуханне і спадара Стапенкі, і Маргарыты Ворыхавай, і Вольгі Зазулінскай. Вось, то бок 24 год, гэта было год таму, а не 2. Вось. Ну і таксама адносна, вось я тут таксама ад калег пачуў пра ўжо шэраг разоў слова праблемы АПК, без праблемы АПК. Мы же тут сабраліся не ацэньваць вельмі суб'ектыўна наše адчуванне адносна праблемаў АПК. Мне падаецца, гэта не вельмі карэктна. Тым больш з уліку ну, як бы таго, што аб'яднаны пераходны кабінет літаральна днямі быў прызнаны тэрарыстычнай арганізацыяй, і зразумела, што не ўсе ўнутраныя дакументы, напэўна, на сённяшні дзень варта, каб ну, былі пашыраны, там, скажем, ці перададзены ў поўным аб'ёме, так, што датычна як бы пэўных палажэнняў у тым ліку аб прадстаўніках, якія там не на 190 слоў, а на 190 сторонак. Я думаю, што гэта пытанне ў пэўнай ступені вырашальна, каб у нас была, як у Коардынацыйнай рады, поўная магчымасць так, для ацэнкі мэтаў, задачаў, планаў, прагнозаў. Але я думаю, што мы тут усе канструктыўна настроены адзін да аднаго. Вось, і як бы будзем з паразуменнем ставіцца адзін да аднаго, калі будзем запытваць гэтыя дакументы. Я думаю, што няма праблемы ў АПК перадаць як бы тыя палажэння адносна прадстаўніковых прадстаўніцтваў у тым аб'ёме, які нам неабходны для того, каб ацаніць іх дзейнасць. Дзякуй вялікі. І наступная рука у Лізы Пракопішко. Так, па-першае, ну, мне падаецца, што ўсё ж такі як бы частка з рэкамендацыямі, якія будуць давацца Коардынацыйнай радай АПК, гэта ўсё ж такі як бы пра пэўную ацэнку дзейнасці. Ну і палітыка гэта агулам не вельмі суб'ектыўная рэч. Таму я думаю, так, там можа быць як бы шмат пытанняў, але для таго мы як бы зрабілі, вось вынеслі гэтае пытанне падрыхтоўкі менавіта рэкамендацый на менш палітычны ўзровень, так, то бок на камісіі, там, дзе ёсць як бы людзі з рознымі поглядамі. Я яшчэ хацела дадаць, што, канешне, калі ў нас будзе моцная патрэба працягнуць слуханні, мы можам гэта зрабіць онлайн. Мы можам проста выйсці на вуліцу і працягнуць задаваць пытанні. Ну, карацей, як бы тут у нас ёсць магчымасці для гэтага, так, гэта можа будзе не так камфортна, напрыклад, але ніякіх пытанняў з гэтым быць не мусіць. І, ну, як я і казала, я кожнай фракцыі магу дапамагчы, напэўна, даслаць гэтыя звароты да АПК, каб яны падзяліліся сваімі дакументамі ўнутранымі. Я тут таксама не вельмі згодная з Валером Мацкевічем, што праз тое, што нешта прызнана тэрарыстычнай арганізацыяй, нельга даваць нейкія статутныя дакументы. Мне падаецца, што як бы тут гэта ніяк не ўплывае ні на што. Я не пра статутныя дакументы, Ліза, выбачайце. Канешне, асноўны